Васіль Быкаў вярнуўся ў Беларусь з эміграцыі летам 2003 года. Вярнуўся аўтар літаратурных шэдэўраў пра Другую сусветную вайну, якія выходзілі мільённымі накладамі на паўсотні мовах. Аўтар, якога ў Нямеччыне параўноўвалі з Генрыхам Бёлем, у Францыі з Альберам Камю і вылучалі на Нобелеўскую прэмію. Вярнуўся творца, імя якога апраўдвае існаванне беларускай культуры ў сусветным маштабе. Вярнуўся шчыры чалавек, сумленне беларускай нацыі, як Быкава называлі на радзіме, і чые адказы на вечныя пытанні шукалі чытачы ў ягоных кнігах апошнія дзесяцігоддзі змроку ці савецкага таталітарызму, ці лукашэнкаўскай калгаснай дыктатуры. Вярнуўся літаратурны дысідэнт, які ў савецкія часы пісаў акопную праўду пра вайну і друкавацца мог толькі дзякуючы самаахвярным рашэнням рэдактароў прагрэсіўных выданняў. А пазней ягоныя кнігі выходзілі толькі ў недзяржаўных выдавецтвах. Вярнуўся грамадзянін, які адкрыта падтрымоўваў шлях Беларусі ў Еўропу, цаніў нацыянальна-дэмакратычныя каштоўнасці і адкрыта крытыкаваў вышэйшае кіраўніцтва краіны за спробы вярнуцца ў савецкае мінулае. За гэта тэлефон ягоны праслухоўвалі, перапіску прачытвалі, абкладалі сексотамі КДБ, зрабіўшы немагчымым ягонае жыццё на радзіме. Вярнуўся песіміст, які жадаў, каб ягоны песімізм быў абвергнуты ці гісторыяй, ці жыццём, ці апанентам. Вярнуўся сапраўдны патрыёт сваёй краіны з чужых краёў, пажыўшы з канца 90-х у Фінляндыі, Нямеччыне, Чэхіі, краінах, якія ласкава запрасілі пісьменніка пажыць у іх, бо лічылі гэта за гонар. Урэшце вярнуўся вельмі хворы чалавек, якому асабісты доктар Вацлава Гавала спрабаваў дапамагчы, але не здолеў. Летам 2003 Быкаў вярнуўся ў Беларусь. 22 чэрвеня 2003 Беларусь вярнулася да Быкава. Чалавек, як і кожная жывая істота, ад Бога нараджаецца свабодным. Ад нараджэння закладваецца ў чалавека інстынкт свабоды. Як бы жыццё не складвалася, далейшае існаванне гэтай асобы, заўсёды у ім застаецца ў той ці іншай меры інстынктыўнае імкненне да свабоды. Апроч інстынктыўнае імкненне да свабоды, у чалавека яшчэ ёсць і сацыяльнае наканаванне свабоды. І менавіта ў стане свабоды чалавек можа з найбольшым эфектам рэалізаваць сябе як боскае стварэнне, па-першае, і, па-другое, як грамадскае стварэнне. Самы такі паказчык яўнай свабоды або несвабоды грамадства — это эканамічны паказчык. Нацыі або грамадствы свабодныя жывуць добраўпарадкавана, жывуць багата, а нацыі несвабодныя заўсёды жывуць бедна. Распаўсюджанае такое меркаванне, што ў стане захабалення, заняволення чалавек можа даць больш. Мы гэта бачым на прыкладзе нашай навейшай гісторыі з нацысцкага рэжыму або камуністычнага, калі з чалавека выціскалі ўсё, што толькі можна было, і гэтага было недастаткова. І толькі ў самы апошні час, на прыкладзе гісторыі Савецкага Саюза або Расіі, стала зразумела, што тыранія і закабаленне — гэта не самы прадуктыўны метад жыцця, што ёсць прыклады Захаду, калі ў стане свабоды чалавек і грамадства могуць даць куды болей для цяперашняга свайго існавання, таксама для будучыні. Свабоднае грамадства і свабодная нацыя ніколі не адмовіцца ад свабоды. Нацыя дасягае такога ўзроўню духоўнага развіцця, калі яна разумее, што яна можа не толькі існаваць, але і раскрыць сябе, здзейсніць сваё наканаванне толькі ва ўмовах свабоды. Але нацыя павінна да гэтага дарасці. Калі яна не разумее значэнне свабоды, сваю гісторыю, то натуральна яна не можа быць названай здаровай нацыяй, яна проста нацыя недаразвітая. Тут яшчэ ёсць розныя умовы, которые часам вымагаюць нацыю на, здаецца, неправільны выбар. Але толькі гісторыі могуць сведчыць пра правільнасць або неправільнасць гэтага выбару. Нацыя здаровая заўсёды сама рэгулюе неабходную для яе, для выжывання, перш за ўсё, ступень свабоды або несвабоды. Але зразумець это магчыма толькі з гістарычнай дыстанцыі. Это нельга зразумець у той час, бо, конечно ж, у той час несвабоднасць нацыі ўспрымаецца толькі адмова. Ад свабоды ніхто добравольна не адмаўляецца. Это боскі дар свабоды. Але калі ад яго адмаўляецца асоба або нацыя, то для гэтага ёсць пэўныя прычыны. Прычыны могуць быць самыя розныя. Па-першае, гэта тыранія сілы. Сіла можа падавіць свабоду. Это вельмі проста, заўсёды так было. Але апроч сілы яшчэ можа задушыць свабоду фальшывая, уяўная думка, што ва ўмовах несвабоды лягчэй выжыць. Яны сапраўды так часам бывае ў гісторыі. У турме, у казарме сапраўды лягчэй выжыць, бо там патрэбы чалавечай асобы звужаюцца, абмяжоўваюцца. А па-другое, там забяспечаны нейкі мінімум для выжывання, который ва ўмовах свабоды не можа быць забяспечаны. Грамадства або чалавек ідзе на гэта ва ўмовах крайніх, калі выбар яго для існавання крайне звужаны. І тады ён выбірае самае мінімальнае, самае апошняе, што можа яму гарантаваць ужо не развіццё, а выжыванне. Проста жыццё. Распаўсюджанае такое меркаванне, асабліва ў несвабодны таталітарны час, калі чалавек ідзе на нейкія уступкі, уступкі сумлення, нават уступкі перад д'яблам, ідзе на канфармізм з такім меркаваннем, што гэта ўсё часовае, а пасля гэта можа акупіцца, пасля гэта дасць мне магчымасць стаць на правільны шлях. Але гэта уяўна вялікае заблуджэнне, бо чалавек, аднойчы паступіўшыся свабоды, ён непазбежна пачне прыносіць у ахвяру гэтай несвабодзе іншыя часткі сваёй псіхалогіі, сваёй веры, сваёй ідэалогіі і ўрэшце рэшт ператвараецца ў нявольніка. У наш час адбываецца катастрафічны працэс знікнення народа. Нацыянальна арыентаваныя асобы аб'яднанні паяўляюцца, але знік народ. Раней такіх адзінак было менш, але затое была вялізная нацыя, носьбітам которой і асяродкам которой было сялянство, беларускае сялянство, которое было хрысціянізавана або каталіцтва, або праваслаўе. Яно было носьбітам і вытворцам нацыянальнай культуры. Гэта вельмі важна. Пасля была нацыянальная інтэлігенцыя. Пачынаючы з 20-х гадоў савецкай гісторыі нашай краіны, нацыянальная інтэлігенцыя вынішчалася і вынішчылася дарэшты. Далей, панішчана 30-е гады асабліва беларускае сялянства. Горад і пралетарыят не ёсць нацыянальны. І па гэтаму глебы, на якой можа развіцца нацыянальная свядомасць і нацыянальная будучыня, гэта глеба звузілася крайне. Для таго, каб дамагчыся свабоды, перш за ўсё трэба дамагчыся дзяржаўнасці. А для таго, каб дамагчыся дзяржаўнасці, трэба усвядоміць сябе нацыяй, асобнай нацыяй. А гэта немагчыма без нацыянальнай, выхаванай, устойлівай нацыянальнай самасвядомасці. Усё гэта вельмі цесна звязана адно з адным. Таталітарныя сілы гэта выдатна разумеюць. І перш за ўсё яны пачынаюць з ключавога моманту. Яны адмаўляюць нацыі ў яе асобнасці. Яны кажуць, што няма такой нацыі беларускай, частка расійскай нацыі. З гэтага ўсё пачынаецца. Ствараецца прадумовы именно існавання гэтай часткі, именно як часткі іншай нацыі, а не цэлага. Бо калі дапусціць існаванне цэлага, тады імперская ідэя у гэтым сэнсе терпит фіаско. В основе всего этого процесса лежит мова. Мова. Імперцы выдатна ведаюць, што нацыя без мовы – это не нацыя. Это уже половина имперской перамоги. Калі дадаць да гэтага яшчэ эканамічную нестабільнасць, эканамічны татальны крызіс, апроч таго яшчэ поўнае сілавое закабаленне ідэалагічнае, то шансаў на дасягненне свабоды беларусамі застаецца вельмі няшмат. Ці ёсць такая магчымасць у тых жа чачэнаў? Усё было б добра, калі б можна было сказаць, што, нягледзячы на вялікія намаганні, на кроў і шматлікія ахвяры, яна дамаглася таго, чаго хацела. Тады б яе гэта барацьба крывавая і гераічная была б апраўданая. Але ці можам мы гэта сказаць сёння? Такого роду спроб нацыянальнага адраджэння ўжо было некалькі ў нашай гісторыі. Яны былі рознай ступені эфектыўнасці, але яны ўсе канчаліся яшчэ большым заняволеннем, яшчэ большай катастрофай. Так было ў 18 стагоддзі, 19 стагоддзі, так было ў 20 стагоддзі. І калі гаварыць пра будучыню, так мы павінны ведаць, што у бліжэйшы час чакаць чаго-небудзь кардынальна в гэтым сэнсе немагчыма. Запатрабуецца яшчэ і, может быть, не одна такая спроба, может быть, целый шэраг спроб, которая нейкая з іх прывядзе да нашай мэты. Я цвёрда ведаю, што Беларусь не можа пайсці насуперак усеагульным сусветным або еўрапейскім працэсам. Яна рана ці позна пойдзе за Еўропу. І вельмі шкада, што это будзе позна, як заўсёды. Улады думаюць, што можна павярнуць некуды назад, што там ззаду нешта знойдзем, тое, чаго увесь свет шукае наперадзе. Гэта немагчыма. Усё гэта чрэвата толькі ломкай маральнай, псіхалагічнай, эканамічнай і змарнаваным часам. І ўрэшце мы пойдзем туды, куды ідуць усе на сваім гістарычным шляху, толькі страціўшы 5, 10, 15, 20, можа 50, а можа і 100 год. Вот такі лёс. Лёс, конечно, жахлівы. Ну, што зробіш? Я не ведаю, хто тут больш вінават. Я думаю, што ўсё-таки вінавата нацыя. Тут яе метафізічная віна. Я, правда, не аптыміст, але я такі песіміст, который прагне, каб ягоны песімізм быў абвергнуты жыццём ці гісторыяй, ці нават апанентам. Нецярплівасць нашых апалагетаў беларускасці, яна з'яўляецца момантам адмоўным. За вялікім імпэтам і вялікай нецярплівасцю следуе не меншае расчараванне, не меншая катастрофа, которая перажываецца нацыяй увогуле вельмі балюча. Трэба запасціся цярпеннем. Трэба запасціся цярпеннем. І за кожнай няўдалай спробай бачыць наступную і збіраць для яе сілы. Чалавек, як і кожная жывая істота, ад Бога нараджаецца свабодным. Ад нараджэння закладваецца ў чалавека інстынкт свабоды.